Шановные наведвальнікі музеяў, аматары літаратуры, гісторыі, мы сёння будем з вами знаёміцца з таким творам, як у Колуса Дрыгва. Мы у Дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі вырашылі зрабіць з нагоды 75-годдзя перамогі і 85-годдзя другога выдання повесці Якуба Колуса Дрыгва онлайн выстаўку, якая якраз таки прысвечана гісторыі напісання, асаблівасцям гэтага твора. Бо вядома, што Дрыгва досыць вядомая, яна была экранізавана, яна была пастаўлена ў тэатры і ў оперы. Аднак ёсць сапраўды вельмі цікавыя моманты, на якіх хацелася б спыніцца, падкрэсліць, звярнуць вашу увагу. Варта сказаць, што сапраўды Дрыгва Колус адна з самых вядомых яго твораў, адна з самых вядомых аповесцяў. Пачаў, калі гаварыць пра пачатак напісання Дрыгвы, то гэта канец 1932 года. І тут досыць выпадкова Колусу трапілася гэта інфармацыя, бо ў адным са сваіх публіцыстычных артыкулаў Якуб Колус згадвае гэтую падзею наступным чынам. Летом 1932 года была наладжена экспедиція 3 акадэмій навук усесаюзнай, украінскай і беларускай для шырокага навуковага вывучэння Палесся. Адзін з удзельнікаў экспедыцыі ў часе раз'ездаў напаткаў старога партызана, дзеда Талаша, дуже актыўнага удзельніка партызанскай вайны падчас белапольскай акупацыі Палесся. Расказ старога партызана аб баявой дзейнасці сумесных Чырвонай арміі быў перададзены мне. Расказ гэта мяне дуже зацікавіў, і я палажыў яго ў аснову сваёй аповесці Дрыгва. Так пісаў Якуб Колус. Цікава, што падчас разбору гэтых нататак тагачасны віцэ-прэзідэнт Акадэміі навук, калега Якуба Колуса, Васіль Шабакоў, прафесійны гісторык, вось гэтыя нататкі узяў, яны яго зацікавілі і аддаў свайму калегу і добраму знаёмаму Якубу Колусу. І Колус яшчэ згадвае у гэтым жа матэрыяле наступныя звесткі. Аповесць Дрыгва я пачаў пісаць у канцы 1932 года, а скончыў у канцы 1933. Пісаць мне прыходзілася часта на хаду. Аповесць была б значна паўнейшай і больш акругленай, калі б ёй удзеліць болей увагі, сабраць жывы, цікавы і багаты матэрыял з партызанскага руху. Мне падаецца, што даволі крытычнае стаўленне Якуба Колуса да сваёй творчай дзейнасці, і гэта яшчэ паказвае тое, што сапраўды Якуб Колус быў у нейкія тэрміны, у нейкія дэдлайны, як зараз кажуць, упісаны, то бок яму трэба было за нейкі канкрэтны час напісаць гэты твор. І вось у лісце да Сергея Градзецкага, дарэчы, ён часта яму пісаў у 30-х годах і згадваў таксама пра свае творчыя поспехі ў напісанні аповесці Дрыгва. Вот што піша Якуб Колус у лісце ад 20 кастрычніка 1933 года. «Теперь я тороплюсь окончить свою повесть Дрыгва. Мне нужно дописать ее не позже 10 ноября. Пишу вечерами, днем хожу в академию и тоже пишу, если подвернется свободное время». Зноў-таки, варта сказаць, што з гэтага вынікае, што Якуб Колус вельмі шмат аддаваў творчай сілу, увагі, напору, напэўна, для напісання сваёй аповесці Дрыгва. І зноў-таки гэта падкрэслівае тое, што Колус быў у нейкім чынам упісаны ў пэўныя тэрміны. То бок атрымоўваецца па звестках Колуса ровно 1 год ён пісаў аповесць. З конца 1932 года па канец 1933. І вось ужо в наступным лісце да Сергея Градзецкага 23 снежня 1933 года, уже конец года, ён піша наступное. Я теперь закончил повесть Дрыгва, она уже печатается и скоро выйдет. Не готова обложка. Пишу небольшую детскую поэму, которую хочу закончить 1 января 2004 года. Гэта сведчыць нам про то, что уже у наступным годзе
да, у канцы года 33-го дрыгва друкуюцца, рыхтуюцца да выдання, а у канцы у пачатку 1934 года выходзіць тая знакамітая кніга дрыгва. Вось я вам і прадэманструю. Вось бачыце, даволі так па сённяшніх часах, магчыма, даволі проста яна выглядае. Вось абрысы галоўнай героя дзеда Талыша, і вось такім чынам выглядае кніга 34 год, сапраўды. Аднак варта сказаць, што кніга дрыгва Якуба Колуса не была першай. Наогул, па раскапаных звестках у гісторыі беларускай літаратуры было 3 дрыгвы. Дрыгва Якуба Колуса, аповесць, была трэцяй. Вось вы можете пабачыць яшчэ і дрыгву, якую напісаў Ілля Гурскі. Важна сказаць, што гэта была не аповесць, гэта была п'еса ў 3 дзеях да 28 года. Гэтаксама п'еса была і напісана Францішкам Ляхновічам, таксама вядомым беларускім літаратарам, творцам, які у свой час быў у 30-х годах адзін з першых літаратараў рэпрэсаваным. І якраз ён напісаў першую дрыгву ў 1925 годзе, якая знаходзіцца ў бібліятэцы класіка беларускай літаратуры. Важна таксама адзначыць, што дрыгва пасля выхаду у пачатку 1934 года вельмі хуценька была перакладзена на рускую мову. І зноўку, звяртаючыся да эпісталярнай спадчыны Якуба Колуса, мы ўжо можам ведаць, і хто быў перакладчыкам. Прозвішча гэтага чалавека Хаванскі, першым перакладчыкам дрыгвы на рускую мову. І разам з тым мы можам ужо ведаць, калі дрыгва на рускай мове, пераклад на рускую мову, выйшаў у свет, як кажуць. Тут варта звярнуцца да ліста Якуба Колуса ад 26 сакавіка 1934 года да Рабініной Александры Петровны, якая з'яўлялася загадчыкам сектора нацыянальных літаратур дзяржаўнага выдавецтва мастацкай літаратуры, што знаходзілася у сталіцы тогочасного Советского Союза, Москве. Вот что пишет Якуб Колус. Я уже, пожалуй, надоел вам своими письмами, но все же хочу известить вас, что перевод дрыгвы на русский язык окончен. Я его посмотрел, кое-что исправил. Думаю, что перевод можно признать неплохим, удовлетворительным. Я настаивал, чтобы Хованский переводчик написал вам о том, что перевод окончен. Написал ли он? Не знаю, вероятно, завтра, послезавтра его вышлет, и к 1 апреля перевод поступит в редакцию. То есть можно забить в основу, что уже у середины 1934 года был переклад на русскую мову. Больше затое, варто сказать, что сам твор набыл вельмі великую популярность уже после литерально першого выпуску, першого выходу этой книги у свет. Про что это сведчит? Докладней, какие предметы про это сведчат. Да? Это переводания, которые у нас все находятся у фондах нашего музея. Переводания 1935, 6 и 7 годов, то бок, окромя первой книги, еще вышло 3 книги у 1930-х годах. Что, конечно, не можно не сведчить про певную популярность книги уже у довоенный час. Ну и важно сказать, что, конечно же, тексты Колусом допрацовывались. Ведомо, что Колус был вельми, скажем так, потребовальный до тексту, вельми критично ставився навіть до своєї праці, відповідно, він завжди працював зі своїм текстом. Як і з текстом інших, коли він брав редагувати і писати на їх на твори рецензії. Колус справді зміняв тексти, і у різних редакціях, у другим, третім виданні твора, ми можемо певне відрізнення бачити. Причому відрізнення різних видань книги, різних редакцій
можна і так назваць, заключаліся. Калі першае перавыданне кнігі Якуба Коласа «Повесці» друкаваў у 1935 годзе, там знаходзіліся невялічкія правкі, то адносна ўжо трэцяга ці другога дакладней выдання 36 года былі правкі значна большыя, і тэкст быў значна больш перапрацаваны. Былі скарочаны некаторыя ўрыўкі, якія закраналіся пытанні польскага, беларускага нацыянальнага адраджэння, адносіны гэтага адраджэння да бальшавікоў, ну і у гэтым падобным ключы і рэчышчы. Важна сказаць, што таксама ёсць у фондах музея перавыданні з розных гадоў з аўтографамі Якуба Коласа, якія ён прысвячаў сваім блізкім людзям, менавіта Юрку Лёсіку, гэта яго стрыечны брат па маці, і таксама Ігнасій Міцкевіч, Ігнат Міцкевіч, які з'яўляўся дзядзькам Якуба Коласа, таксама блізкі сваяк, і таксама ёсць дарчы надпіс Коласа вось гэтаму чалавеку. Больш за тое, важна сказаць пра пераклады яшчэ тое, што пераклад яшчэ у даваенныя часы быў і на польскую мову. З'явіўся ён у 1936 годзе і быў зроблены не на тэрыторыі Польшчы сучаснай, на тэрыторыі Савецкай Беларусі. Вось мы можам з вами побачыць гэту кніжачку, дакладней пераклада на польскую мову, але не гэтага, трошку пазнейшы ўжо пасляваенны час, это 50-е гады пачатак, пераклад дрыгвы на польскую мову, але в 1936 годзе назва была трошечку іншая, называлася на Мократла, і аўтар была жанчына, якая нарадзілася на тэрыторыі Беларусі, якой быў вельмі складаны лёс, якая вучылася ў Кракаве, муж, які быў дзеячом камуністычнай сацыялістычнай партыі польскай, і вось у 30-х годах Ядвіга Машынскі-Гетман зрабіла першы пераклад на польскую мову. Прычым гэтая кніга выйшла ў друкарні імя Сталіна. У 30-х годах, вядома, друкарня мела такую назву. Ну і колькі асобнікаў выйшла, гэта сярэдняя колькасць серыйнай лік па тых часах, гэта 2685 асобнікаў. Важна сказаць таксама, што Колас фактычна не быў знаёмы са сваім героем, калі пісаў аповесць. Быў толькі, можна сказаць, завочна знаёмы. Бо спачатку Коласа працягнула вось гэты расповед старого партызана пра свае, скажем, подзвігі ў абароне уласнага кавалку зямлі. Колас так прызнаваўся чытачам газеты «Літаратура мастацтва» ў 1934 годзе. Чым падкупіў мяне гэты расказ? Цікава была сама ідэалагічная эвалюцыя старого жыхара глухога Палесся. Як ён з чалавека непісьменнага, сталага фармаваўся свядомага старонніка савецкай улады і актыўнага барацьбіта за яе, а значыць за свае класавыя інтарэсы. Вось гэта фармаванне новага чалавека пад уплывам розных акалічнасцей, як навала белапольскай акупацыі, жорсткая расправа акупантаў з бедняцкім сялянствам, асабліва з тым, што спачувала бальшавікам з аднаго боку, з другого боку ўплыў бальшавізма, прадстаўнікоў Чырвонай арміі, падпольных камуністычных арганізацый, я і палажыў у аснову сваёй аповесці. Больш за тое, мне падаецца, што калі мы прабярэм гэтую вось нейкім сэнсе ідэалагічную падаснову, якая мусіла паказаць, што дзед Лаш змагаўся за савецкую ўладу супраць Польшчы, у польска-савецкай вайне. Важна сказаць, што Колас зумеў паказаць дзеда Лаша як чалавек абаронца за
власний кавалочок землі, так би мовити, тутешнього селянина, якому політика була мало цікава. Ось. І мені здається, що у Колосах це вельми добре отрималося. Мусить той уважливий читач, коли вельми добре буде і глибоко асэнсоўваць тое, што ён перачытаў, ён гэтыя матывы якраз такі, як у Колоса убачыць. Колос яшчэ наступнае прыгадвае, што работа над аповесцю мяне захапіла сама па сабе. Захапіла яна і таму, што я больш-менш добра ведаў Палессе, адлюстравана ў маіх аповесцях у палескай глушы ў глыбі Палесся. Сапраўды, можа быць, і Колос узяўся за гэты твор з-за таго, што былі ўзаемадачыненні Колоса і палескага краю. Таму што месца, дзе нарадзіўся дзед Талаш, пад Петрыкавым, таксама з'яўляецца гомельскім Палессем. У свой час Якуб Колос працаваў на настаўнічу на Берасцейскім Палесі.